Прывітанне, паважаныя слухачы і гледачы. Мы ў жывым эфіры Еўрарадыё. Я Марыя Вайтовіч. Сёння ў нас в гасцях афіцыйная прадстаўніца кіберпартызанаў Юліяна Шамітавец. Прывітанне, спадарня Юліяна. Вітаем. У Беларусі ўзламалі чат-бот Гаюн-Бай, які збірае інфармацыю пра перамяшчэнне расійскіх і беларускіх войскаў на тэрыторыі Беларусі. Адказнасць за памылку ўзяў на сябе заснавальнік тэлеграм-канала «Беларускі Гаюн» Антон Матулька. 5 лютага ён папярэдзіў, што людзі, якія дасылалі ў бот навіны пад пагрозай, ім варта падумаць пра сваю бяспеку. Тым часам Байсоў запусціў гарачую лінію для тых, хто можа пацярпець праз гэтую сітуацыю. Пра сітуацыю агулам і пра меры бяспекі, якія яшчэ можна прадпрыняць, калі інфармацыя пра вас ужо трапіла ў рукі сілавікоў, мы сёння і паразмаўляем. Калі ласка, задавайце свае пытанні. Спадарня Юліяна, скажыце, калі ласка, увогуле вось вашы першыя эмоцыі, калі вы даведаваліся пра сітуацыю з беларускім гаюном. Ужо не першы факап такі. Вось памятаем сітуацыю з чорнай кнігай. Можа, ці ёсць нешта агульнае, можа, гэта розныя сітуацыі. Давайте трошки просто прааналізуем, што адбылося. Давайте до того, як я подзялюся сваімі эмоцыямі і думкамі, я хочу трошечку падправіць, як называецца вось гэтая сітуацыя сітуацыя з Матолька, з Гаюнам. Гэта не быў узлом. То бок рэжым не выкарыстаў нейкі там звыш-тэхналогіі на тое, каб узламаць чат-бот ці узламаць чат адмінаў. Яны выкарысталі даволі банальную сітуацыю, скапіравалі, зайшлі праз спасылку, якая не абнаўлялася з 22 года. То бок гэта не узлом, тое, што робяць кіберпартызаны, узламваць рэжым, гэта не правядзенне добрых пратаколаў бяспекі з боку дэмакратычных сіл, з боку Гаюна, і вось гэтай сітуацыі выкарыстаўся рэжым. Якія думкі, якія эмоцыі? Зразумела, што гэта вельмі дрэнная сітуацыя, што гэта б'е не проста па праекту Гаюн, гэта б'е, ў прынцыпе, па ўсіх. Таму што людзі і так баяцца заставацца, людзі маю на ўвазе ўнутры Беларусі, яны баяцца заставацца на сувязі з тымі, хто за мяжой, яны баяцца заставацца на сувязі з тымі, хто сапраўды робяць нешта карыснае. І гэты страх будзе павялічвацца. Гэта зразумела, што поспех рэжыма на тое, каб вось гэтую сувязь парушыць. Гэта дрэнна, і гэта ўплывае на ўсіх. Што яшчэ зразумела горш, гэта тое, што людзі сапраўды пад пагрозай. Іх свабода пад пагрозай. Я думаю, што шмат на каго гэта паўплывае з тых, хто яшчэ застаўся ў Беларусі, на жаль, і дасылаў інфармацыю ў Гаюн. Што рабіць у гэтай сітуацыі? Трэба спакойна, без панікі, прааналізаваць тое, што вы дасылалі ў гэты чат-бот. У кіберпартызан на асноўным канале і на канале, калі ласка, калі магчыма, дабаўце спасылку на гэтую стрым, і на асноўным канале, і на канале па тэлеграме кібербезапаснасць, па тэлеграме кібербяспека, дзе мы, дарэчы, публікуем шмат інструкцый на тое, каб бяспечна карыстацца інтэрнэтам, месенджерамі, чат-ботамі, тэлеграмам, партызанскім тэлеграмам і гэтак далей. Мы апублікавалі шэраг інструкцый на тое, каб праверыць на тое, наколькі ў небяспечнай сітуацыі вы маглі аказацца. Трэба праверыць, што, зразумела, дасылалася. Ці вы дасылалі, што самае галоўнае, з аккаунта, які не ананімны. Таму што, як мы разумеем, у чат-боце Гаюна можна пабачыць, калі ты дасылаеш паведамленне, можна пабачыць ID карыстальніка, можна пабачыць нікі і там апісанне прафайла. І гэтыя паведамленні, якія дасылаліся ў чат-бот, а потым перасылаліся ў чат адмінаў, яны перасылалі не проста паведамлення і фотаздымкі там ці відэа матэрыялы, а вось усю гэтую асабістую інфармацыю. Гэта вялікі пракол у пратаколах бяспекі з боку каманды Гаюна. І калі гэтая інфармацыя дасылалася, і калі асабіста, я маю на ўвазе тых, хто дасылаў паведамленне, то па ID тэлеграм-канала можна
можна здэанамаваць чалавека, асабліва калі гэты аккаунт з гэтым айдзішнікам, нават калі вы мянялі назву свайго прайфала, нават калі вы мянялі нік, нават калі вы мянялі тэлефон, але гэта ўсё быў усё той жа аккаунт з тым жа самым ID, то гэта значыць, што вас маглі здэаноніць, калі гэты аккаунт быў не ананімны. То бок трэба пасядзець і падумаць і паглядзець. Ці пісалі вы ў публічных чатах, ці у вас там змянялася імя свайго сапраўднага на ананімнае, там, на нейкае, да? То гэта значыць, што гісторыю гэту можна паглядзець. Ёсць шмат ботаў, дзе там можна выкарыстоўваць і дэанамаваць гэтыя айдзішнікі. То адзінае, што можна рабіць у гэтым выпадку, гэта з'язджаць. Іншай парады мы не можам даць. Вось, дарэчы, так, Андрэй Стрыжак таксама напісаў пра ўзмацненне праверак на мяжы ўжо тых людзей, якія выязджаюць з Беларусі. Гэта было літаральна вось апошнія днямі, да? Ці можа гэта быць звязана з той сітуацыяй з беларускім гуіном, такое папярэджанне, што як бы нават не спрабуйце выехаць, мы ўсё раўно пра ўсё даведваемся і вас пакараем. Там, канешне, было ў чаце шмат паведамленняў, то бок як бы адначасова, аўтаматычна, абсалютна ўсіх здэаноніць. Магчыма, у іх зараз вось не атрымалася. Зноў жа, мы не можам гарантаваць, але як бы ведаючы, як гэта працуе, хутчэй за ўсё, абсалютна ўсёй інфармацыі няма, але трэба сыходзіць з таго, што там пра вас, магчыма, ёсць. Ну, тут трэба як бы думаць пра тое, як бяспечней з'ехаць, пра тое, якая інфармацыя пра вас можа быць у пагранічнікаў, што вы, зразумела, дасылалі. Можна пісаць у наш чат-бот на конт-кансультацыі. Дарэчы, у чат-боце кіберпартызанаў, калі вы дасылаеце паведамленне, яны ананімныя. Мы не бачым ні нікаў, мы не бачым ні ID, мы ніякай персанальнай інфармацыі пра вас не бачым. І мы прызываем усіх карыстальнікаў, усіх адмінаў ботаў выкарыстоўваць такія ж самыя налады. Гэта вельмі важна. І мы пра гэта казалі ў мінулым і кажам пра гэта зараз, і таксама прызываем да нас вяртацца, таму што мы зрабілі ўжо больш за 100 чат-ботаў для арганізацыі дэмакратычных сілаў. Мы робім іх бескаштоўна, эфектыўна. Калі ласка, проста звяртайцеся. Не хаціце, каб мы вам рабілі гэты чат-бот, не ведаю, не давяраеце. Мы можам проста пракансультаваць і сказаць, як гэтыя налады настроіць, каб гэта было бяспечна для людзей. То бок, калі зараз вось людзі, якія ў Беларусі, якія дасылалі да гуіна і хацяць пракансультавацца, таму што, зразумела, падчас стрыму я не магу даць універсальны каментар і параду, як зрабіць так, каб было дакладна бяспечна, таму што ўсё залежыць ад вашага кейсу. Трэба хутчэй пісаць наш чат-бот, мы можам па-нечаму пракансультаваць, мы, можа, не зможам вас вывесці, але хаця б даць парады, залежачы ад таго, што з вамі здарылася. Калі ласка, пры гэтым не трэба дзяліцца таксама персанальнай інфармацыяй. Это таксама важна. Вось, нам ужо пісалі людзі, былі рознага кшталту пытанні, і мы спрабуем дапамагаць вось па магчымасці, потому што мы ведаем. Таму, зноўку, усё залежыць ад кейса. Так, зараз рэжым будзе спрабаваць затрымаць людзей, таму што, па-першае, рэпрэсіі працягваюцца і без гаюна. Па-другое, зараз добрая, зразумела, для іх нагода, не для нас, на тое, каб яшчэ больш запужваць людзей, што і туды паедзеце, затрымаем, і застанецеся, затрымаем. Создаць вось гэты такой параліч у тым, што можна ўвогуле рабіць у Беларусі, таму што вось гэта задальвліванне, ціск і рэпрэсіі, яны працягваюцца і зараз. Я правильно разумею, што зараз казаць, якая інфармацыя трапіла ў рукі сілавікоў, колькі людзей пацярпела, так, ці могуць пацярпець праз гэтую сітуацыю, мы не можам, так? Але ўсё ж такі... Трэба сыходзіць з таго, што ў іх аказалася ўсё. То бок паведамленне, персанальная інфармацыя і за увесь перыяд, пачынаючы вось калі там яны зайшлі з гэтай спасылкі ў адмін на гэтых днях. Але ўсё ж такі, наколькі хутка можна аналізаваць такую інфармацыю, ці ёсць яшчэ магчымасць там уберагчы неяк сябе у такой сітуацыі, як вы лічыце? Трэба рэагаваць хутка.
Ёсць магчымасць таго, што яны ўсё абсалютна яшчэ не прааналізавалі, што гэта зойме там нейкі час, але як бы нават з банальнымі тэхналогіямі гэта як бы можна рабіць не там можа не за гадзіны, але як бы за дні. Таму як мага хутчэй трэба рэагаваць і як бы спрабаваць з'ехаць, калі сапраўды ваш нік, ваш ID былі не ананімнымі і вы дасылалі як бы інфармацыю, па якой вас можна здаананаваць. Мгм. Ну у сувязі з гэтым я Гэта ў тым ліку гэтаму ліку выбачай, што перабівалі, гэта важная інфармацыя. Нават калі вы дасылалі з ананімнага тэлеграм-аккаунта, але на вашых фотаздымках бачна як бы каардынаты, дзе гэты фотаздымак быў зроблены, ну ці вы гэта прапісвалі і час, непасрэдна дата, калі гэты фотаздымак быў зроблены. Таму што па гэтай інфармацыі у прынцыпе таксама можна здааноніць чалавека. Гэта не значыць, што дакладна. Зноўку ж можна пісаць да нас, мы можам паглядзець на асабісты кейс, таму што там ёсць як бы розныя акалічнасці, якія на гэта могуць паўплываць. Але ў прынцыпе па мабільных вышках можна прыкладна зразумець, дзе чалавек знаходзіўся. Не дакладнае знаходжанне, але прыкладнае. І гэтага як бы можа быць дастаткова, а можа быць недастаткова. Таму як бы зноў жа прызываю пісаць, калі ёсць такія пытанні. Таксама можна па камерах. Мы ведаем, што камер у Беларусі шмат, і па камерах таксама можна як бы паглядзець як бы у пэўную дату, ці знаходзіўся, хто там знаходзіўся, і можна ли па гэтым відэа здааноніць таксама чалавеку. У нас, дарэчы, ёсць таксама інструкцыі па таму, як бяспечна здымаць і дасылаць фотаздымкі, як выдаляць, напрыклад, метададзеныя. Як бяспечна гэта ў прынцыпе рабіць, і потым як бяспечна гэта дасылаць, і гэта можна знайсці на нашым канале па Telegram і кібербяспека. Таксама я нагадаю, карыстаючыся магчымасцю, што можна пісаць у байсол, так і распавядаць пра сваю сітуацыю тых, хто адчуваць сябе у небяспецы. Я бы хацела яшчэ не ведаю, я разумею, што нельга прагаварыць кожны кейс, так, тым не менш у нас ёсць час. Давайте, можа, паспрабуем, вось калі ўсё ж такі у нас апынуліся ў такой сітуацыі, так, вось першыя нашыя крокі, што мы робім, вы ўжо трошкі там распавялі, так, што робім пасля, так, а раптам нехта да вас вось не звернецца, да, але паглядзець наш эфір. Якія можна парады даць? Вось сама таксама зайду на канал кіберпартызанаў, таму што там вось па пунктам 1-3 ёсць сапраўды спісак, калі вы пісалі ў пратэсны бот, што рабіць, і каб проста таксама даваць вось дакладную інфармацыю, буду вось чытваць з гэтага паведамлення і таксама прызываю зайсці. Давайте іх агучым, да. Да, давайте агучым, нават калі людзі не пісалі і не будуць пісаць кіберпартызану, можна хаця б зайсці на канал, не абавязкова падпісвацца і прачытаць гэта там таксама, таму што паслухаць адзінае, а вось паглядзець, пачытаць другое. Па-першае, трэба зразумець, што якія дадзеныя ў прынцыпе аказаліся ў гэтым боце. Гэта ID аккаунта, гэта пра тое, што я казала, унікальны ідэнтыфікатар аккаунта ў Тэлеграме. Гэта профіль аккаунта. Гэта вось такое акенце, калі наклікаць на ваш нік, яно з'яўляецца. І, ў прынцыпе, уся інфармацыя, што вы дасылалі ў бот. Паведамленне, фотаздымкі, відэа і гэтак далей. Другое. Якую інфармацыю можна даведацца па ID аккаунту? Гэта спіс некаторых адчыненых чатаў, дзе вы зараз знаходзіцесь, у якіх вы састаіце. Калі некаторы час з моманту стварэння гэтага профілю не быў схаваны нумар тэлефона, значыцца, можна даведацца пра гэты нумар тэлефона, нават калі ён зараз схаваны. Ну і гісторыя, як мянялася назва аккаунту. То бок, калі вы выкарыстоўвалі ваше сапраўднае імя, а потым змянілі на нейкі нік, гэта можна даведацца, калі вось па гэтаму ID аккаунту, пра які я казала. ID аккаунт не як бы паказвае ваше месцазнаходжанне. То бок пра гэта можна як бы не клапаціцца ў гэтым кантэксце. У нас таксама ёсць дадатковая інструкцыя на тое, увогуле, што такое ID аккаунта, як бы пазбегнуць данона, калі вы гэта ID выкарыстоўваецеся. Там галоўнае тое, што зноў жа прайсціся па таму, калі вы выкарыстоўвалі гэты аккаунт у нейкіх адчыненых чатах, выкарыстоўвалі сваё сапраўднае імя,
трэба гэта выдаліць. Проста змяніць нік, проста змяніць нумар не дапаможа. Трэба ўвогуле дакладна выдаляць ваш аккаунт і ствараць абсалютна абсалютна новы аккаунт і пажадана з нумарам не беларускім, калі ёсць такая магчымасць набыць нейкі замежны нумар, замежную сімку і на гэты нумар ствараць новы Telegram-аккаунт. Трэці крок. Калі вы пісалі ўвод з аккаунта на беларускай сім-карце, ну, в прынцыпе, гэта таксама і датычыцца і замежных сім-картак. Гэта не значыць, што вы аўтаматычна здаанонены. Усё залічаць ананімны быў аккаунт, з якога вы пісалі, ці не ананімны. Зноўку, прачытаць пра тое, што такое ананімны аккаунт, я пра шмат што прагаварыла, можна таксама ў інструкцыях на нашым канале. Чацвёртае. У якіх выпадках вы з'яўляецеся ў небяспецы, калі вашы дадзеныя аказваюцца ў руках рэжыма. Калі вы пісалі з неананімнага аккаунта. Калі вы дасылалі інфармацыю, па якой вас можна здааноніць. Напрыклад, вы пісалі вашае сапраўднае імя, адрас, дзе вы жывеце, ці дзе вы знаходзіліся ў моманту таго, як вы рабілі гэты фотаздымак. Праца, галасавое паведамленне, фота ці відэа з голасам, ну і таксама тое, што казала, каардынаты, здымка і плюс дата. Гэта вельмі важна, што гэта разам. Не проста адзіныя каардынаты, а каардынаты з даты. Ну і тут паўтараюць яшчэ раз. Мае калегі, дарэчы, у нас проста залатая каманда па кібербяспецы, вельмі ім удзячныя. Яны пастаянна пішуць інструкцыі, пастаянна рэсёрчаць і нешта знаходзяць. Калі ласка, падпісвайцеся, людзі сапраўды робяць вельмі шмат працы для вас. Калі ласка. Вось, што трэба перайменаваць аккаунт, вяртаючыся да таго, што я вас зачытвала, і смена нумара, яшчэ раз паўтару, ці проста выдаленне перапіскі з ботам не дапамогуць зняць рызыкі таго, што вас могуць затрымаць. 5 пункт на будучыню. Як пісаць у боты бяспечна? Трэба пісаць з ананімнага аккаунту, не даваць інфармацыю пра сябе, не дасылаць матэрыялы, па якіх вас можна здааноніць. Ну і, дарэчы, у нас таксама былі пытанні па VPN. Тое, што вы карыстаецесь VPN-ам, у даным выпадку не ўплывае на ідэнтыфікацыю вашай асобы. У гэтым выпадку гэта не залежыць ад VPN-а, калі вы дасылаеце свае паведамленні ў чат-боты. Ну і зноўку, мы таксама звяртаемся да адмінаў чат-ботаў, рабіце іх бяспечнымі, рабіце так, каб вы самі не бачылі асабістай інфармацыі тых людзей, якія дасылаюць вам інфармацыю. То бок, адказнасць на конт бяспекі гэта не толькі ляжыць на плячах тых, хто дасылаюць інфармацыю. Гэта ў першую чаргу ляжыць на тых, хто робяць гэтыя каналы сувязі. Гэта вельмі важна. Мы заўсёды прызываем людзей клапаціцца па сваю бяспеку, чытаць інструкцыі, разбірацца. Мы разумеем, што гэта бывае цяжка, што бывае лень, што, вось, настрою VPN і гэта гучыць дастаткова. Недастаткова, трэба разбірацца. Мы пра гэта яшчэ паразмаўляем трошкі пазней. Я тут трошкі удакладню яшчэ наконт таго, што не дасылаць інфармацыю, па якой вас можна прадыаноніць, так? Але калі мы дасылаем інфармацыю з нейкага месца пра перамяшчэнне там войскаў, ці нешта ты заўважыў, да? Вось та інфармацыя, якая, в прынцыпе, дапамагала, так, у вельмі вялікам таком ліку, да, скажем, украінцам, так, як гэта можна зрабіць? То бок ты ж дасылаеш каардынаты? Можна напісаць словамі. Можна зрабіць фотаздымак і выдаліць метададзеныя. Гэта таксама вельмі важна, дарэчы, што трэба выдаляць метададзеныя. У нас таксама ёсць інструкцыя на тое, як дасылаць такого кшталту інфармацыю. Можна іх знайсці, вось у нас тут ёсць пасылкі, да, на канале, вось якраз нават там з карцінкамі вельмі карысна і вельмі удобна чытаць і разумець, што у такіх выпадках рабіць. У прынцыпе, калі робяцца такія фотаздымкі на перамяшчэнне ваеннай тэхнікі, у любы момант трэба разумець, што ў такіх месцах ёсць камеры. То бок, можа лепей і не зрабіць гэты фотаздымак, таму што трэба падумаць,
калі я здымаю, мяне здымаюць, таму лепей як бы паклапаціцца пра сваю свабоду ў гэтым выпадку і напісаць, напрыклад, словамі у такім-то месцы там пабачылі такое-то, такое-то. Калі вы давяраеце чат-боту, які вы пішаце, як бы гэтага будзе дастаткова, не абавязкова дасылаць фотаздымкі, таму што мы таксама прызывалі усіх такіх удзельнікаў, якія выкладалі фотаздымкі, не выкладваць фотаздымкі, ў прынцыпе, нават калі вам дасылаюць, не піярыцца на гэтым, як бы не хайпаваць. Мы ніколі, нам дасылалі таксама, дасылаюць і фотаздымкі, і інфармацыю. Мы ніколі гэта не выкладваем, можна паглядзець на гісторыю нашага канала, таму што мы разумеем, што гэта небяспечна для людзей, якія гэта дасылаюць. Зноўку прызываем таксама вельмі адказнага да гэтага ставіцца і іншых адмінаў чат-ботаў ці іншых каналаў. Влад піша, вось уже людзі не могуць тут абмяркоўваць наш з вами эфір, нашу размову. Ці будуць пытанні з чата? Канешне, так. Задавайце, калі ласка, яшчэ пытанні. Усё, што вас турбуе, мы паспрабуем сёння абмеркаваць. Спадарня, якая падпісваецца мадам, запытваецца, а чат-ботамі карыстацца наогул небяспечна, бо яны як бы знаходзяцца на рускіх платформах, так? Вось як увогуле можна карыстацца вось тэлеграмам, да, калі ты дасылаеш такую важную інфармацыю, давяраць рускаму тэлеграму? У нас няма інфармацыі. У нас у плане, што нам, зразумела, не даслалі, але ў агульным публічна нашы спецыялісты не знайшлі ніводнага выпадку, калі б там Дураў ці ягоная каманда злівалі інфармацыю з чат-ботаў з нейкіх каналах і гэтак далей. Няма. Калі у вас ёсць такая інфармацыя сапраўды спраўджаная, калі ласка, дзяліцеся, але я думаю, што калі сапраўды такі выпадак з'явіўся, мы б пра гэта ведалі. Таму такой інфармацыі няма. Калі пытанне пра нейкую там партызанскую дзейнасць, абмеркаванне нейкіх такіх вось небяспечных рэчаў, мы не раім карыстацца тэлеграмам. Калі ўсё ж такі трэба, то карыстайцеся партызанскім тэлеграмам. Мы выпускаем наш партызанскі тэлеграм, у якіх ёсць сапраўды дадатковыя функцыі бяспекі. Напрыклад, мы нядаўна выпусцілі новую версію партызанскага тэлеграма, дзе можна захаваць партызанскі тэлеграм у выглядзе іншай прылады. Гэта сапраўды нейкая вельмі крутая новая фіча, пра якую, дарэчы, амаль што ніхто не напісаў у беларускіх СМІ, таму таксама прызываю беларускія СМІ пасядзець, разабрацца, таму што гэта сапраўды вельмі крутая настройка, калі партызанскі тэлеграм выглядае там як калькулятар, як нейкая гульня, і ты заходзіш у гэтую, напрыклад, калькулятар, уводзіш камбінацыю цыфр, якую ты абазначыў спачатку, і табе пераносіць у партызанскі тэлеграм. То бок здааноніць, што вось ты выкарыстоўваеш тэлеграм, не здааноніць, выбачаюся, проста атрымаць доступ да вашага тэлеграму вельмі складана, калі яго нават не бачна на тэлефоне, і можна яго схаваць пад іншае, замаскіраваць пад іншае прыкладанне. Таму вельмі ў гэтым кантэксце раім выкарыстоўваць. То бок інфармацыя пра вось тэлеграм, вось сувязі з тым, што гэта расійская платформа, такое яшчэ не было, але атрымліваецца, што калі раптам... Гэта платформа, якую зрабіў Дураў, у якога там ёсць было расійскае грамадзянства, але ён там ужо пэўны час не пражывае. Поўнасцю называць яе расійскай платформай некарэктна, і зноўку няма інфармацыі ні разу ніводнай, што гэта нейкая там дадзены зліваліся. Ні французскія ўлады гэтага не знайшлі, калі затрымлівалі Дурава, ні іншыя выпадкі, нікога ў Беларусі не затрымлівалі праз тое, што Дураў зліў нейкую інфармацыю. І вось я пераключылася на партызанскі тэлеграм, але вярнуся па партызанскай дзейнасці, выкарыстоўваць хаця бы зашыфраваныя чаты. Зашыфраваныя чаты зноў жа маюць дадатковую функцыянальнасць у партызанскім тэлеграме. Хутка у нас там будзе яшчэ больш, мы дарабліваем гэта, каб было больш нават бяспечна, але нават зараз можна рабіць сакрэтныя чаты, не толькі паміж двумя асобамі, а групавыя сакрэтныя чаты, якія зашыфраваныя і не храняцца на серверах. Калі вы думаеце, баіцеся, што інфармацыя захоўваецца на серверах у тэлеграма,
Дурова, да? Там, дзе яго сервера гэтыя знаходзяцца, ну, не ў Расіі, зразумела, у іншых краінах, але тым не менш. Можна выкарыстоўваць гэтыя сакрэтныя чаты, там інфармацыя не захоўваецца на серверах. Вось тут Але можна акадэмік так Вішар паказаць, піша, што не толькі Дураў стварыў, так, але і яго брат, які жыве ў Піцеры. То бок не можа быць такога, што раней зліваў не было, але мы ўсе пад пагрозай. Нашы спецыялісты так не лічаць. Добра, дзякую вялікі. Яшчэ пытанне ад таксама Влада. Недавно произошел слив телеграмма Вадима Кабанчука. Я так понимаю, что он был под защитой киберов. Ну, как тут пишут, они небыто получали деньги от полка за безопасность. Почему не сделали подробный обзор его взлома? Мы не атрымоўвалі грошы за падтрымку бяспекі тэлеграм-канала Вадзіма ці іншых добраахвотнікаў, байцоў палка Каліноўскага ці іншых падраздзяленняў. Гэта як бы не было не ў кантракце, но як бы ў дамоўленасць таго, што мы рабілі. Мы не адказваем за тэлеграм Вадзіма, як мы так, дарэчы, не адказваем за тэлеграм-канал там удзельнікаў кіберпартызанаў. Яны не адказваюць і не адміняць мой тэлеграм-канал. Гэта мая адказнасць на тое, каб зрабіць яго бяспечным. У меня есть магчымасць напісаць калегам і запытаць, калі ў меня ёсць пытанне. У іх ёсць, зразумела, і яны гэта рабілі, напісаць мне парады на тое, каб зрабіць гэта бяспечна, і мы нашым калегам гэта дасылалі, але далей як бы крокі, гэта ўжо адказнасць самога чалавека на тое, каб зрабіць гэта бяспечна. Тут, напэўна, галоўнае пытанне яшчэ было, почему не сделали подробный обзор его взлома? Рабілі, але тут першае, віртуальна мы не можам паглядзець абсалютна ўсё. То бок, зразумела, што як бы мы не можам фізічна ўзяць тэлефон і полностью як бы зрабіць поўную праверку тэлефона Вадзіма. З таго, што як бы мы праверылі, бачым, што так інфармацыя да жніўня 23 года аказалася злітая, на тое, што дакладна якая з якіх чатаў, пакуль выглядае, што толькі асабістых чатаў аказалася злітай. Ну, таксама мы не можам як бы дакладна казаць перыяд з таго, што вось паглядзелі, то як бы перадалі Вадзіму як бы меры бяспекі, які ён павінен прыняць пасля гэтага інцыдэнту. Як бы максімум, што мы змаглі зрабіць у гэтым выпадку. Я нагадаю, што вы можаце задаваць свае пытанні. Спадар Самавар пытаецца, ці звяртаўся Гаюн да кібераў за дапамогай па распрацоўцы гэтага чат-бота. Ці гэта распрацоўка самого Гаюна? Не звяртаўся, мы не ведаем, хто распрацоўваў гэты чат-бот для Гаюна. З Антонам Матолька мы ніколі, ў прынцыпе, не былі на сувязі. Так, Владимир Кісляк. Гэта вось пытанне, напэўна, наконт таго, як силовики атрымалі доступ до канала, так? Получается, они добавились по ссылке и увидели список участников чата, правильно разумеюць? Яны добавіліся па спасылке, якая была згенеравана ў 22 годзе. Я думаю, што яны пабачылі не толькі удзельнікаў, але пабачылі ўсе паведамленні, які дасылаліся ў гэты чат. Паведамленне, прычым за ўсю гісторыю, то бок таксама функцыя на тое, каб новыя удзельнікі не бачылі старых паведамленняў, не была настроена, што таксама, канешне, вельмі дрэнна. Так, зразумела. Тут яшчэ вось такое важнае пытанне. Ну, па-першае, людзі вось шмат хто піша пра тое, што такія сітуацыі, да, яны выклікаюць ужо пасля недаверу шматлікіх людзей, да, карыстанне ўвогуле такімі ботамі, да, нават да таго, каб вось вы кажаце, раіце напісаць там у беларускіх да кіберпартызанаў, так, вось, але ўжо становіцца страшна. Атрымліваецца, памылкі як бы здараюцца, і ніхто ні за што не адказвае ў выніку. Ці што рабіць з гэтым даверам, что вот таксама Влад Горбачев пишет, что обратите внимание, как им всем всегда удается выходить сухими из воды. Ну, у нас няма як бы беларускай паліцыі замежа, якая ці суда замежа, якая б магла як бы нешта рабіць у такіх выпадках, там хаця бы рабіць там нейкія адміністратыўныя пратаколы.
У нас няма сваёй краіны, мы не можам як бы легальна нічога ў гэтым плане рабіць. Ну, я думаю, павінна працаваць добра як бы рэпутацыйны як бы нейкі ўплыў, да, то бок працаваць рэпутацыя чалавека, і каб мы, беларуская супольнасць, не забывалася на гэтыя выпадкі. І калі нешта такое здараецца, то там гэты чалавек не павінен больш быць адказным за вось пэўную сферу дзейнасці. Там Антон Мантолька больш як бы не павінен адказнасць за нешта вось там накшталту таго, што праекты ён зрабіў з гаюном ні зараз, ні ў будучыні. І каб мы як бы беларускае грамадства не дазволіла і яму там займаць нейкі такога кшталту пазіцыі, напрыклад, там у будучай беларускай там уладзе на пэўных пазіцыях. Ён можа займацца там іншымі рэчамі, там палітыкам быць ці нешта яшчэ, але вось калі людзі зноўку ўжо гэта будуць падтрымліваць, нешта звязанае з як бы сенсітыўнымі рэчамі, з дадзенымі праектамі таго кшталту, чалавек проста не павінен атрымаць, на мою думку, на мой погляд, такога кшталту працы. Ну добра, но не будзем толькі, які, дарэчы, шмат гадоў сапраўды рабіў шмат розных добрых праектаў па падтрымцы беларусаў, пачынаючы яшчэ па такіх гарадскіх праектах, так, вось, і зладзіў такую вось платформу, так, дзякуючы якой збіралася інфармацыя ў такія цяжкія часы, да. Не будзем толькі, які будзе, ну, як бы у справе даўно, да, і як бы рэпутацыю яго, у прынцыпе, добрая, калі не казаць пра тое, што адбылося, вось, ну, я ўсё гэта разумею, да, пра гэта вельмі моцная сітуацыя, балючая, тое, што адбылося учора. Будзе іншы чалавек, якога мы ўвогуле ўсе не ведаем, і што? Ну, рэпутацыя, яна не будуецца як бы за дзень, да. Канешне, ўсё залежыць ад дзейнасці і вынікаў чалавека ці каманды, якая гэта паказвае. То вось зноў гэта суб'ектыўна, але ўсё я, канешне, буду казаць, таму што я прадстаўляю і ўдзельнік кіберпартызанаў, але вось прыклад кіберпартызанаў, рэпутацыя, там пачыналі з маленькага да вялікага, вось там не было праколаў. Прытым мы падкрэсліваем, праколы могуць быць і памылкі абсалютна ва ўсіх. Як бы гэта сітуацыя абмежаваных рэсурсаў, знаходжання за мяжой там чалавечых рэсурсаў, вярнуся, і фінансавых рэсурсаў, гэта як бы сітуацыя такая ёсць. Ёсць таксама бок эфектыўнасці і рэжымнікаў, яны могуць дадавацца там у нейкія чаты, кам'юніці, нават інфільтравацца ў групы такія, да, там кшталту нават кіберпартызанаў. То бок, як бы мы адэкватна да гэтага ставімся ў сэнсе таго, што ў нас ёсць разнага узроўня доступу да адчувальнай інфармацыі. У нас ёсць як бы агульныя чаты ў групе, дзе мы разумеем, што могуць знаходзіцца там менты, да? І там не дзелімся ніякай адчувальнай інфармацыі, узлому дадзеных доступаў нейкіх. Мы там абмяркоўваем там агульныя нейкія там палітычныя рэчы ці навіны. Там больш як бы і там і вось такія ўзроўні яны падымаюцца і падымаюцца. Там усё залежыць ад таго, што там абмяркоўваецца. Таму там могуць быць навіны і ў будучыні аб тым, што вось там вось выклалі там скрыншоты перапіскі, там не ведаю, там кіберпартызану, палка ці нешта яшчэ, але калі там разабрацца, чытаць, нічога адчувальнага не будзе. Ці там у нейкіх медыа таксама там дасталі інфармацыю. Тут таксама не трэба панікаваць, мы заўсёды як бы падкрэсліваем, мы прызываем медыа, прызываем актывістаў, прызываем людзей як бы не панікаваць, а спачатку рацыянальна паспрабаваць прааналізаваць, што было зліта, ці адчувальная гэта інфармацыя, на каго гэта ўплывае. Ну, у кейсе гаюна, на жаль, сапраўды вельмі адчувальная інфармацыя была зліта. Наконт як бы Антона Мантолькі, канешне, не трэба там вешаць чалавека, як бы зноўку памылкі могуць здарацца, але ўзровень памылак ягонай каманды сапраўды вялікі, і нейкая адказнасць павінна за гэта быць. Нават улічваючы там две добрыя там праекты, якія ён рабіў, хаця як бы таксама ёсць заўсёды пытанне, можна знайсці пытанне і нават потому, што там было зроблена, ці там по там камунікацыі, якую ён рабіў. Не мне судзіць, гэта хутчэй пытанне да тых людзей, якія яго падтрымлівалі, сачылі. Я, шчыра кажучы, не была падпісана на каналы, таму я не магу ацэньваць на тое, наколькі карысныя там яго праекты былі да гаюна, і нават праекты з гаюном таксама як бы, хутчэй, канешне, гэта было карыснае, чым мне. Важнае пытанне,
ці ёсць механізмы забяспечыць 100% бяспеку, улічваючы як бы факапы з чорнай кнігай і тое, што вы кажаце, што памылкі бываюць ва ўсіх? Немагчыма. Немагчыма Таму вось 100%, да? Немагчыма. Таму і трэба памяншаць адсотак небяспекі, але разумець, што там нейкі там працэнт ён заўсёды застаецца. І гэта рызыка. Заўсёды як бы яна застаецца, і гэта трэба як бы адэкватна ацэньваць. Ну, апошняе пытанне, тут не памятаю, хто задаваў у чаціку, такое трохі правакацыйнае. А што будзе, калі з такой ці падобнай нейкай памылкай, з такім факапам як бы сутыкнуцца самі кіберпартызаны? Як вы будзеце рэагаваць? Ну, глядзіце, у нас ужо была сітуацыя, у нас быў канал на там пад 20-30 падпісчыкаў, наш асноўны канал. І ў нас па пратаколах бяспекі здарылася так, што адзін з адмінаў, у нас некалькі было, не выходзіў на сувязь. Мы дакладна даведаліся, што чалавек не ў Беларусі, але ўсё роўна па пратаколах як бы пэўны час не выходзіць на сувязь. Усё як бы так, у нас там было там 20-30 тысяч падпісчыкаў. Але бяспека для нас больш галоўная. У нас ёсць пратакол, мы перайшлі на новы канал. Зразумела, колькасць там падпісчыкаў была меншая. Але як бы мы не пабаяліся як бы згубіць канал, нават калі там сотня людзей толькі падпісалася бы на наш новы канал, ну як бы як ёсць, але як бы весціся пратаколам бяспекі для нас больш галоўнае, чым хайп, папулярнасць і гэтак далей. Ну, вось гэта адзін з прыкладаў, як ужо ў нас здарылася сітуацыя, дзе мы зрабілі пэўныя крокі на тое, каб зменшыць рызыкі для абсалютна ўсіх. Нават улічваючы, што гэты адмін не бачыў паведамленні, якія там дасылаліся, наколькі я ведаю, чат-бот, але ўсё роўна гэта як бы рызыка на тое, што ён адзін з быў уладальнікаў. Усё, мы перайшлі. На код паведамлення, які дасылаюцца чат-боту, ну я ўжо сказала, што яны ананімныя. То бок нават калі там нейкі будзе ўзлом зліў, ну, узровень інфармацыі, якая будзе апублікаваная, намнога будзе ніжэй, чым калі мы бы атрымоўвалі айдішнікі, прафайлы нейкі гэтак далей. Ну, гэта ўжо іншы абсалютна ўзровень, мы пра гэта праклапаціліся ўжо загадзя. Ну, што далей, як бы пытанне ў тым, якую сітуацыю, які кейс вы разглядаеце, і згледзячы на гэтага, мы будзем ужо далей дзейнічаць на тое, каб адрэагаваць і што зрабіць, што мы плануем зрабіць. Усё, як бы тое, што мы плануем, я не магу казаць зразумела, мы не будзем дзяліцца абсалютна ўсімі пратаколамі бяспекі, але там, напрыклад, нават калі мяне ўзламаюць, будзе немагчыма зданоніць удзельнікаў кіберпартызанаў. У мяне гэтай інфармацыі няма. У мяне няма доступаў да базаў, якія ёсць. То бок, ну, ёсць зноўку шэраг ужо пратаколаў, па якім мы вядзем. Ну, калі нешта здараецца, ну, сапраўды можа здарацца. Але калі мы паніжаем гэтую рызыку, калі людзі, якіх могуць узламаць публічныя ці там нехта, хто з намі звязаныя, сапраўды звязаныя, Вадзім, канешне, мы з ім працавалі, але ён не ўдзельнік кіберпартызанаў, так, ён мне там не дапамагаў нам інфармацыяй ці там нейкімі яшчэмі, таму як бы я не ўлічваю яго ў круг тых, хто сапраўды з намі вельмі шчыльна працуе. Калі нават гэтыя людзі будуць узламаны, інфармацыя, якую атрымаюць сілавікі, яна не будзе адчувальнай ці не будзе там адчувальная, якая будзе паўплываць на людзей, які знаходзяцца ў Беларусі. Для нас галоўна, канешне, гэта бяспека і людзей, якія знаходзяцца ў Беларусі. Вось, дзякую вялікі. Яшчэ гляджу, што не ўсе людзі разумеюць цалкам сітуацыю і просяць удакладніць. Матахара пытаецца, гавораць, што зліў адбыўся праз тое, што затрымалі кагосьці з актывістаў, ну, таму быў скрыты чат. Так, выглядае, што і тое, што Антон прапісаў, і тое, што мы чыталі, так, што затрымалі актывіста аднаго з адмінаў ці людзей, у якіх была спасылка на гэты чат адмінаў, якія знаходзіліся ў Беларусі. Так. Ну, вось у дадатак да таго, што вы казалі пра тое, што галоўныя людзі, якія застаюцца ў Беларусі, іх бяспека, папа Бора нагадвае, пытаецца, у жніўні 2020-го мы былі наіўнымі і дасылалі праз VPN і без VPN здымкі у нехта, Viber, ну, рабілі паведамленні ў Фейсбуке і гэтак далей, так? Таму зараз мы ўсе пад пагрозай затрымання. Ну, як бы не трэба зноўку панікаваць і казаць, што там абсалютна ўсе ці не ўсе.
зайдзіце на я не выбачаюсь, але я разумею, што я паўтараю это ўжо можа 10 раз, але гэта сапраўды важна. Зайдзіце на канал па тэлеграме кібербезопаснасць. Гэта наш другі канал, дзе мы публікуем інфармацыю пра кібербяспеку. Там ёсць розныя кейсы, апісанне розных кейсаў, таму што да нас звяртаюцца шмат людзей, якія так вось дасылалі ў 2020 годзе і ў Viber, і там на Фейсбуку публікавалі, і ў Інстаграме, і ў Тэлеграме. І у нас ёсць інструкцыя на тое, як паглядзець, што вы выкладалі, як гэта выдаліць. Падумаць пра то, як эта інфармацыя магла ці не магла аказацца ў руках рэжыма. Рызыка пагрозы ёсць. Дакладна вас затрымаюць? Недакладна. Але рызыка гэта застаецца, і трэба адказна да гэтага ставіцца. Усё таксама залежыць ад таго, якога кшталту фотаздымкі вы дасылалі і паведамленне, калі вы там прызывалі ісці там нешта больш актыўнае рабіць, ці проста фотаздымак бел-чырвона-белага сцяга. Хаця мы разумеем, што за такое затрымліваюць. У Беларусі рэпрэсіі яны не спыняюцца, на жаль, але гэта сітуацыя, якая ёсць. Ну так, давайте напрыканцы эфіра некалькі парадаў людзям, усім нашым слухачам і гледачам гэтага стрыма, якія нас сёння слухалі. Галоўная парада першая, гэта не панікаваць і эмацыйна ставіцца да вось такога кшталту сітуацыі, пачынаць выконваць дзеянні, якія неабдуманыя. Там адразу ўсё выдаліць, а выдаліць паведамленне, выдаліць чат без, напрыклад, выдалення паведамленняў. Ёсць шэраг рэчаў, якія не трэба рабіць, не абдумаўшы, таму што нейкая інфармацыя ўсё роўна можа быць захавана. Як, напрыклад, з гэтым ID Тэлеграма, нават калі вы выдалілі тэлефон, гэта не значыць, што вас не могуць здаанонніць. Паўтараюся, вельмі важна, напрыклад, выдаляць абсалютна ўвесь аккаунт Тэлеграма. Таму не панікуем, у вас ёсць заўсёды час на тое, каб выдзеліць 30 хвілін, гадзінку, пасядзець, пачытаць, разабрацца. Другое. Разабраўся сам, дапамагі астатнім. Паразмаўляйце за сваімі сябрамі, знаёмымі. Вы ведаеце, чалавек удзельнічаў у 20-м. Вы ведаеце, што чалавек і нават зараз актыўны, глядзіць Еўрарадыё, чытае навіны, нешта можа дасылаць. Паразмаўляйце з чалавекам. Скіньце спасылку на наш канал, скіньце спасылку на сайт. У нас таксама ёсць сайт, можна чытаць. Ёсць сайт Оборона.орг, таксама яны добрую інфармацыю публікуюць. Та проста загугліўшы, можна знайсці шмат карыснай інфармацыі, данесіце яе да сваіх знаёмых, сяброў, сям'і, тому што гэта сапраўды вельмі важна, распаўсюджыць гэтую інфармацыю. Вось. Ну і трэцяе, карыстайцеся хаця б мінімальным наборам бяспечных функцый. Гэта ананімны тэлеграм-канал, гэта карыстанне VPN-ам, гэта карыстанне інкогніта браузерам ці інкогніта аккаунтам, напрыклад, стварыце другі аккаунт для Gmail. Ну і памятаць трэба, што можна быць сапраўды бяспечным, але пры гэтым гэта будзе некамфортна, тому што сапраўды больш крокаў трэба рабіць і больш часу на гэта трэба выкарыстоўваць, лагініцца не ў один Gmail аккаунт, а ў два, на тое, каб глядзець YouTube відэо больш бяспечна, напрыклад, да? Але гэта важна. Трэба вось гэты менталітэт на сябе ўжо прыняць і вось ім следаваць, таму што можа быць гэтыя ўсе тэхналогіі вельмі удобнымі, камфортнымі, але небяспечнымі. А можна выбраць некую такую серадзіну залатую для вас, каб гэта было і бяспечна, можа не на 100% комфортна, але дастаткова на тое, каб адчуваць сябе больш бяспечным, асабліва калі вы знаходзіцеся ў Беларусі. Дзякуй вам вялікі. Я нагадаю, што сёння ў нас у эфіры была афіцыйная прадстаўніца кіберпартызанаў Юліяна Шамітавец. Дзякуй вялікі, Юліяна. Мы размаўлялі пра сітуацыю, вельмі сумную сітуацыю, якая склалася вакол чата тэлеграм-канала «Беларускі гаюн». Я Марыя Вайтовіч. Заставайцеся на Еўрарадыё. Дзякуй вялікі.